Добрый день, меня зовут Илья Смикевич. Я запрошаю вас в Канвельскую среднюю школу. Девиз нашей школы – учимся, развиваемся, растем. Растем мозгом и душем той, кто має мозгные корни. Наша задача – помнить, получать и обновлять свои корни и спадщину. Давайте познакомлю вас с нашей командой. Я Сваровоич Ксения, юный фольклорист и литератор. Барейшая Анастасия, экскурсовод школьного музея и журналист. Позвонович Карина, фольклорист и эколог. Валерия Русак, фольклорист и юный журналист. А разом мы команда! Наш праект «Культурны код духовная спадчына Канвельскага краю» накіраваны на вывучэнне і папулярызацыю фальклорнай спадчыны родных мясцін. Мы удзельнічаем у фольклорных экспедыцыях, записываем и систематизуем фольклорные творы, делимся нашими открытиями и знаходками, проводим экскурсии, ствараем квесты, каб наши сябры, молодшие школьники и усе жадаючыя могли пройти сцяжынкамі малой радзімы и сами ўсё убачыць и пачуць. Канвалія ад слова «майский ландыш» – назва гісторыка-краязнаўчага музея, фольклорна-краязнаўчага лагера, які функцыянуе летом на базе установы адукацыі. Канвалія – гэта не просто музей и лагерь, а великая супольнасць, и мы разом доведываемся про место, где живем. Мы не только выучаем факты из книг, мы сами доследуем природу и культуру нашего края. Канвалія дапамагае нам лепш зразумець, хто мы і чаму наш рэгіён такі асаблівы. Кожнае лето наша школа пераўвасабляецца, класы заціхаюць, а затое ажывае двор, бібліятэка, музей. Гэта час лагера. Мы, хлопцы і дзяўчаты, збіраемся разам не для таго, каб проста адпачываць. Мы ідём і едзем у экспедыцыі, сустракаемся з мясцовымі жыхарамі, записываем тое, што яны памятаюць, легенды, паданні, быліцы, гісторыі пра мінулае. Канвалія – гэта не проста музей, лагер, а гэта наш спосаб жыцця. Калі ты ў адкаце за сваю малую радзіму, важна жыць, не згубіўшыся ў глобальным свеце без межаў, а ведаць, хто мы і адкуль нашы карані. На занятках з юными фольклористами мы знакомимся с живым бытованием устной народной творчести. Удосконаливаем веды про жанровый склад и мастацкую специфику творов белорусской устно-поэтичной народной творчести. Овладаем приемами и методами збирания национального фольклору, а так само вивчаем огульную фольклорную ситуацию в районе. Займаемся сбором народных творов. Воронівщина кранута процессом урбанизации, что посприяло захованию коренного насельництва традиционной культуры, а значит, есть что збирать и юным, и опытным фольклористам. Школа юнага фольклорыста – гэта не проста гурток, гэта сур'ёзная навука. Нас вучаць, як правільна размаўляць з чалавекам, як задаваць пытанні, каб ён раскрыўся, успомніў мінулае, як дакладна фіксаваць усе дэталі, запісваць. Кожны апавядальнік – скарб. Часам мы запісваем голас на дыктафон, а потым разам расшыфроўваем. Робім літаратурную апрацоўку. Задача фольклорыста – фіксаваць і раскладаць па палічках жывую памяць. Быць фольклористом цікава і захапляльна. У час паходаў сцяжынкі малой радзімы мы бяром карты, запісныя кніжкі ды ў дарогу, шукаем старыя могілкі, зніклыя хутары, дапытваемся, чаму мясцовасць завецца менавіта так. Творчы патэнцыял, закладзены ў беларускай вуснай народнай творчасці, эфектыўна выкарыстоўваецца ў культурна-асветніцкай дзейнасці з моладдзю і дарослымі людзьмі, а таксама ў забаўляльных мерапрыемствах, звязаных з нацыянальнымі святамі і абрадамі. Мы склалі топонимичный словник Канвельского сельского совета, где тлумачится походжение назвы населенного пункта, даются короткие гістарычныя звесткі. Дмитрий Лихачев называў топаніміку мовай зямлі, памяць пра паходжанне родных назваў пераходзіць з пакалення ў пакаленне. У час фальклорных экспедыцый мы даведаліся аб этымалогіі паходжання назваў нашай мясцовасці. Топанімічныя легенды і паданні – гэта аповеды, з якіх можна даведацца, як жылі, чым займаліся і ў што верылі нашы продкі. Так, пераязджаючы з аднаго населенага пункта ў другі, мы не проста сабралі шэраг цікавых фактаў, мы навучыліся чытаць мову зямлі, чытаць мясцовасць. Кожная назва была загалоўкам, а кожная гісторыя апавядальніка – тэкстам, часам кароткім, часам паэтычным, часам жудасным.
Сабраныя і запісаныя фальклорныя творы мы папулярызуем у час правядзення квэст-гульняў сцяжынкамі роднага краю, шляхамі продкаў, прысвячэнню фалькларысты – гэта нашы своеасаблівыя справаздачы, падвядзення вынікаў. Традыцыйнымі сталі сустрэчы са старажылымі вёсак. Разам мы танцуем тыя самыя танцы, якім нас вучылі бабулі, пяваем развучаныя намі песні. Фальклорная спадчына – гэта повесць людзей розных пакаленняў. А цяпер давайте завітаем да юных журналістаў. Каб аб нашых пошуках і знаходках даведалася яшчэ больш людзей, мы выпускаем часопіс таксама «Канвалія». У часопісе мы публікуем найцікавейшыя легенды, інтэрв'ю, фатаграфіі з нашых паходаў і экспедыцый. Малюнкі рыхтуем самі. Часопіс «Канвалія» як наш голас. Яго чытаюць і ў школе, і ў раёне, і нават артыкулы друкуюць на старонках воранаўскай газеты. Часопіс – гэта не проста спроба пера, а голас юнага фалькларыста, краязнаўцы. Апошні нумар нашага часопіса прысвечаны дэманічным апавяданням, сабраны на нашай тэрыторыі. Персанажы апавяданняў чалавек і дэманічная істота. Вялікай папулярнасцю карыстаецца чорт. Сюжэт канвележскіх дэманічных апавяданняў будуецца на тым, што дэманічная істота імкнецца нанесці шкоду чалавеку. Русалка і вадзяны заманьваюць у ваду і топяць. Лесавік садзейнічае таму, каб чалавек заблудзіўся ў лесе і загінуў. Чорт жанчын-вадзіцелей збівае з панталыку, скідвае з дарогі. Некаторыя дэманы могуць быць нейтральнымі ў адносінах да чалавека і нават дапамагаць яму. Прывід ганулькі суцяшае дзяцей, шкадуе іх. Дамавічок дапамагае гадаваць немаўлят, спявае ім песні па начах. З асобнымі персанажамі звязваецца нават пэўны вобраз жыцця. Напрыклад, дамавік па начах можа даглядаць коней, расчэсваць імі грывы або калыхаць люляць маленькіх дзяцей, калі яны прачнуліся спяваць ім ціхім голасам калыханкі. Чэрці разводзяць вогнішчы, танцуюць для іх, гуляюць у карты, наладжваюць вяселле і розныя забаўкі. Русалкі танцуюць і спяваюць, гайдаюцца на галінках бярозы, грэюцца на сонцы, расчэсваюць свае доўгія валасы. Наш даследчы праект «Культурны код духовной спадщины Кравельского края» стал для нас не просто учебным заданием, а живым досвідом сувязі з радзімай. Працуючы разам, мы адкрылі, што гісторыя нашага краю жыве не толькі ў кнігах, але і ў памяці людзей, у назвах рэк і ўзгоркаў, у паданнях, што перадаём з пакалення ў пакаленне. Фальклорныя экспедыцыі, сустрэчы са старажыламі, запісы легенд тапанімічных назваў ператварыліся ў дыялог пакаленняў, дзе кожнае апавяданне – гэта частка нашай агульнай ідэнтычнасці. Мы зразумелі, што фальклорная проза – гэта не проста цікавыя гісторыі пра русалак, вадзяных або дамавікоў. Гэта люстэрка, у якім адлюстраваны свет поглядаў, вераванняў і штодзённых клопатаў нашых продкаў. Кожны запісаны намі твор – гэта ключ да разумення, як яны бачылі свет, чаго баяліся і на што спадзяваліся. Мы сталі тымі, хто можа перадаць культурны код малой радзімы, нашых канвележскіх вуколіц. Засумавалі? Ці вольны ў вас час? Прыязджайце ў Канвележкі, чакаем мы вас!